Добрый дзень, паважаныя гледачы. Сёння мы з вами пішам дыктант для 9 класа пасля буры. Записываем пасярэдзіне. Пасля буры. А зараз уважліва слухаем дыктант. Пачатак студзеня. Нечуваная бура пронеслася над заходнім узбярэжжам Еўропы. Дайшла і да нас. Ходил на Минскую кольцевую дорогу у ближайший бор. Там одна только ялина повалилася, старая, отживши свое. Упала, с коронями вывернулася. Вядомы краязнавец 19 стагоддзя Адам Кіркор піша, што былі такія буры на Палессі, аж вырывала дрэвы з каранямі, насіла ў паветры, і што моцна балоты гарэлі. А мы ўсё наракаем, балоты паасушалі, таму яны гарэць пачалі. Раней жа ніхто іх не чапаў, а гарэлі так, што дыхаць не было чым. Вось табе і змяняецца клімат. Ён заўсёды змяняецца. Пасля таго паходу прынёс да хаты 2 яловыя шышкі, якія сарваў з вяршаліны паваленай елкі. Праз 3 дні шышкі высохлі, з-пад лускавінак выпаўзлі жучкі. Наставілі вусікі, лазяць па стале, разбіраюцца. Куды гэта мы трапілі? А я ўсё думаў, што ўночы трашчыць. Трэсне і ціха. Зноў праз гадзіну трэсне і ціха. А гэта шышкі раскрываліся. Итак, з чырвонага радочка записываем першы сказ. Пачатак студзеня. Пачатак студзеня. Пачатак студзеня. Нечуваная бура пронеслася над заходнім узбярэжжам Еўропы. Нечуваная бура пронеслася над заходнім узбярэжжам Еўропы. Проверяем сказ. Нечуваная бура пронеслася над заходнім узбярэжжам Еўропы. Дайшла і да нас. Дайшла і да нас. Дайшла і да нас. Ходил на Минскую кольцевую дорогу у ближайший бор. Ходил на Минскую кольцевую дорогу. На Минскую кольцевую дорогу. У ближайший бор. Ходил на Минскую кольцевую дорогу у ближайший бор. Там одна только ялина повалилася, старая, отживши свое. Там одна только ялина повалилася. Ялина повалилася. Старая, отживши свое.
там одна толькі яліна павалілася, старая, аджыўшы сваё. Упала, з каранямі вывернулася. Упала. З каранямі вывернулася. Упала, з каранямі вывернулася. Вядомы краязнавец 19 стагоддзя Адам Кіркор піша, што былі такія буры на Палессі, аж вырывала дрэва з каранямі, насіла ў паветры. Гэты сказ мы пішам з чырвонага радочка. Вядомы краязнавец, чырвоны радочак. Вядомы краязнавец 19 стагоддзя Адам Кіркор піша, што былі такія буры на Палессі, што былі такія буры на Палессі, аж вырывала дрэвы, з каранямі. Насіла ў паветры. Правяраем сказ. Вядомы краязнавец 19 стагоддзя Адам Кіркор піша, што былі такія буры на Палессі, аж вырывала дрэвы з каранямі, насіла ў паветры. І што моцна балоты гарэлі. І што моцна балоты гарэлі. І што моцна балоты гарэлі. А мы ўсё наракаем. Балоты пасушалі, таму яны гарэць пачалі. А мы ўсё наракаем. А мы ўсё наракаем. Балоты пасушалі, таму яны гарэць пачалі. Таму яны гарэць пачалі. Правяраем сказ. А мы ўсё наракаем. Балоты пасушалі, таму яны гарэць пачалі. Раней жа ніхто іх не чапаў, а гарэлі так, што дыхаць не было чым. Раней жа ніхто іх не чапаў. А гарэлі так, што дыхаць не было чым. Што дыхаць не было чым. Раней жа ніхто іх не чапаў, а гарэлі так, што дыхаць не было чым. Вось табе і змяняецца клімат. Вось табе і змяняецца клімат.
Вось табе і змяняецца клімат. Ён заўсёды змяняецца. Наступны сказ. Ён заўсёды змяняецца. Ён заўсёды змяняецца. Чырвоны радочак. Пасля таго паходу прынёс да хаты 2 яловыя шышкі, якія сарваў з вершаліны паваленай елкі. Чырвоны радочак. Пасля таго паходу прынёс да хаты 2 яловыя шышкі, якія сарваў з вершаліны паваленай елкі. Пасля таго паходу прынёс да хаты 2 яловыя шышкі, якія сарваў з вершаліны паваленай елкі. Праз 3 дні шышкі высохлі, з-пад лускавінак выпаўзлі жучкі. Праз 3 дні шышкі высохлі. З-пад лускавінак выпаўзлі жучкі. З-пад лускавінак выпаўзлі жучкі. Правераем сказ. Праз 3 дні шышкі высохлі, з-пад лускавінак выпаўзлі жучкі. Наставілі вусікі, лазяць па стале, разбіраюцца. Куды гэта мы трапілі? Наставілі вусікі, лазяць па стале, разбіраюцца. Куды гэта мы трапілі? Наставілі вусікі, лазяць па стале, разбіраюцца. Куды гэта мы трапілі? Чырвоны радочак. А я ўсё думаў, што ўночы трашчыць. Чырвоны радочак. А я ўсё думаў, што ўночы трашчыць. А я ўсё думаў, што ўночы трашчыць. Трэсне і ціха. Трэсне і ціха. Трэсне і ціха. Зноў праз гадзіну трэсне і ціха. Зноў праз гадзіну трэсне і ціха. Зноў праз гадзіну трэсне і ціха. Апошні сказ. А гэта шышкі раскрываліся. А гэта шышкі раскрываліся.
А гэта шышкі раскрываліся. Правяраем увесь дыктант. Пасля буры. Пачатак студзеня. Нечуваная бура пранеслася над заходнім узбярэжжам Еўропы. Дайшла і да нас. Хадзіў на мінскую кальцавую дарогу ў бліжэйшы бор. Там адна толькі яліна павалілася, старая, аджыўшы сваё. Упала, з каранямі вывернулася. Вядомы краязнавец 19 стагоддзя Адам Кіркор піша, што былі такія буры на Палессі, аж вырывала дрэва з каранямі, насіла ў паветры. І што моцна балоты гарэлі. А мы ўсё наракаем. Балоты паасушалі, таму яны гарэць пачалі. Раней жа ніхто іх не чапаў, а гарэлі так, што дыхаць не было чым. Вось табе і змяняецца клімат. Ён заўсёды змяняецца. Пасля таго паходу прынёс да хаты 2 яловыя шышкі, якія сарваў з вершаліны паваленай елкі. Праз 3 дні шышкі высохлі, з-пад лускавінак выпаўзлі жучкі. Наставілі вусікі, лазяць па стале, разбіраюцца, куды гэта мы трапілі. А я ўсё думаў, што ўночы трашчыць. Трэсне і ціха. Зноў праз гадзіну трэсне і ціха. А гэта шышкі раскрываліся.